Рыма-каталіцкі касцёл на Віцебшчыне мае даўнюю гісторыю. Евангелізацыя крывіцкіх плямёнаў сягае каранямі ў 10 стагоддзе, калі славуты ісландскі прапаведнік Торвальд Вандроўнік заснаваў у старажытным Полацку манастыр святога Яна Хрысціцеля. На працягу стагоддзяў у васкрослага Хрыста абвяшчалі вернікам прадстаўнікі розных мужчынскіх і жаночых ордэнаў. Адным з самых знакамітых з'яўляецца ордэн айцоў езуітаў, якія ў Полацку мелі калегіум і акадэмію. Мяняліся межы краінаў, але каталіцкі касцёл выконваў сваю місію і прапаведаваў Божае Слова, паказваючы шлях да збаўлення. У 2019 годзе Віцебская дыяцэзія святкуе сваё 20-годдзе. 13 кастрычніка 1999 года святы папа Ян Павел II заснаваў Віцебскую дыяцэзію у межах Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі. У склад новага касцельнага ўтварэння увайшла тэрыторыя ўсёй Віцебскай вобласці з насельніцтвам 1 мільён 400 000 чалавек. У меня в руках знаходзіцца унікальны документ, гістарычны документ була папы Яна Павла II, святого папы, якім ён устанавливае Віцебскую дыяцэзію 13 кастрычніка 1999 года. Менавіта таму мы сёлета святкуем 20-гадовы юбілей. Бачым, што була заўсёды пішацца на лацінскай мове, і яна змяшчаецца на пергамене. Падпісваецца альбо самім папам, альбо, як у гэтым выпадку, падпісана кардыналам дзяржсакратаром Ватыкана Анджело Садана. На буле знаходзіцца свінцовая пячатка з выявай апостола Пятра і апостола Паўла, і з адваротнага боку знаходзіцца надпіс, які сведчыць пра тое, што пячатка прыналежыць папе Йоаннес Паўлюс Секундус. Першым біскупам новастворанай дыяцэзіі стаў біскуп Уладзіслаў Блін. Біскупскія пасвячэнні ён прыняў 20 лістапада 1999 года з рук кардынала Казіміра Свёнтка. Выконваў сваё служэнне як віцебскі біскуп аж да 25 лютага 2013 года. Па прычыне здароўя падаў у адстаўку, якую прыняў ад яго папа Бенедыкт XVI. За 14 год пастырскай паслугі намаганнямі біскупа Уладзіслава былі створаныя дыяцэзіяльныя інстытуты, Віцебская курыя, дабрачынная арганізацыя «Карытас», касцельны суд і дыяцэзіяльная газета «Каталіцкі веснік». За гэты час, канешне, шмат што адбылося. Паўстала шмат новых парафій, збудаваныя новыя касцёлы, паўсталі парафіяльныя супольнасці. Можна сказаць, напрыклад, што сёння у Віцебскай дыяцэзіі існуе афіцыйна зарэгістраваных 94 парафіі. І адна з іх падаўшы дакументы на рэгістрацыю. То есть, можам сказаць, што паўнавартасных парафій, якія існуюць у нашай дыяцэзіі, 95. Пасля савецкага атэістычнага пераследу біскупу Уладзіславу разам з духавенствам і кансакраванымі асобамі давялося шмат папрацаваць над аднаўленнем парафіяльных супольнасцей. За кароткі прамежак часу было збудавана некалькі новых касцёлаў, у тым ліку і катэдра Езуса Міласэрнага ў Віцебску. Когда бискуп Блин пришел, привел нас сюда, на этот участок, где будет находиться наш костел, что здесь как бы получалось далекий район, какой-то еще не обжитый район, на каком-то пустыре, какая-то возвышенность, глина, сзади ручей течет вонючка, который, сейчас уже его нету и все, но это было... Военных специалистов еще улица только начинала, даже была еще не сдана. Тут еще мы думали, мы на такой окраине города Витебска находимся, что когда мы тут, что сегодня уже прошло время, это чуть ли не центр микрорайонов югов. Вот. Ну и потом еще такая была, мне он запомнился, поставили когда капличку, такая длинная капличка была, она не отапливалась. И вот что удивительно, зимой приходили в любой мороз, и все, люди были на всех имшах на службу с детьми, но никто не заболел. Все были радовались, что у нас есть помещение, что можем где молиться. Потом проводили различные
субботники, будем так называть, как люди приходили, где-то что-то убирали, что-то чистили, подносили, уносили. Приходили целыми семьями с детьми. Дети там даже тачки тягали, иногда радовались, что они где-то принимают какое-то участие в этом строительстве. У самой сталіцы дыяцэзіі было заснавана 6 парафіяльных супольнасцей, 4 з якіх маюць свае храмы. Патэнцыял маладой дыяцэзіі заўважаўся ў маладым біскупе і моладзі. Зразумела, чаму пілігрымковы рух набыў такую актуальнасць. Кожнае лета сотні нястомных пілігрымаў ідуць з малітвамі да святых месцаў у Буцлаве, Браславе, Шуміліне і Росіцы. Набыла сваю адметнасць працэсія Божага цела вуліцамі Віцебска. Кожны год сотні вернікаў ідуць у гэтай працэсіі і моляцца за горад Віцебск і ўсю віцебскую дыяцэзію. У 2019 годзе спаўняецца 10 год каранацыі папскімі коронамі цудадзейнага абраза Маці Божай Браслаўскай, валадаркі азёраў. Браслаў – гэта адзін з духоўных цэнтраў дыяцэзіі, дзе праходзяць сустрэчы моладзі, школа касцельнага спеву, святарскія і моладзевыя рэкалекцыі. Актыўна развіваецца як сама браслаўская парафія, так і санктуарый, да якога імкнуцца пілігрымы з розных куткоў свету. Яшчэ адным знакавым духоўным месцам віцебскай дыяцэзіі з'яўляецца Росіца. Гэта месца пакутніцкай смерці двух бласлаўлёных айцоў марыянаў, якія засталіся вернымі свайму святарскаму пакліканню і перад абліччам смяротнай пагрозы не пакінулі сваіх парафіянаў. Страшная трагедыя адбылася ў лютым 1943 года, калі карнікі ў Росіцы і наваколлі спалілі тысячы мірных людзей. Але памяць пра Росіцу застаецца жывой і ў 21 стагоддзі, сведчаннем чаго з'яўляецца касцельны дэндрапарк, які заснаваў і апякуе айцец Чэслаў Курэчка. Варта нагадаць, што за сваю самаадданую працу ён быў узнагароджаны ў 2016 годзе прэзідэнцкай прэміяй за духоўнае адраджэнне. Падзеі 40-х гадоў минулага стагоддзя апісаны ў рамане Ірыны Жарнасек «Будь воля твоя». У 2019 годзе святкуецца таксама юбілей асвячэння новай віцебскай катедры Езуса Міласэрнага. Гэта адбылося 10 кастрычніка у 2009 годзе. Парафия наша очень молодая, я считаю, это очень приятно, если брать нашу мшу, которая в воскресенье проходит в 11:30. У нас практически полный костел и много детей. И сейчас вот у нас много хростов, много венчаний будет в этом году. 7 венчаний и хростов, так что это приятно. Парафия развивается, парафия молодая. Сама урачыстасць пераносу тытула катедры з касцёла Святой Барбары прайшла 18 чэрвеня 2011 года. Святочную літургію ў новай катедры узначаліў прадстаўнік папы Бенедыкта XVI, кардынал Робер Сара, старшыня папскай рады Кор Унум. Катедра – гэта месца, адкуль кіруе дыяцэзія біскуп, дзе праходзяць святарскія і біскупскія пасвячэнні. Варта адзначыць, што з катэдральнай парафіі паходзіць ксёндз Алексей Ляшко, першы святар з Віцебска за 125 гадоў. Пакліканні да святарскага і манаскага жыцця – гэта плён духоўнага сведчання і малітваў многіх пакаленняў віцеблянаў. Маё пакліканне звязана з нараджэннем дыяцэзіі, можна сказаць, з нараджэннем віцебскіх парафій, бо нягледзячы на тое, што гэта моя тэрытарыяльна такая парафія, на тэрыторыі якой я жыў і жыву, але ж ўсё ж такі я хадзіў да першая парафія, гэта, вядома, была Святая Барбара. Пасля, калі пачалі нараджацца парафіі, гэта была парафія Святога Духа. І я памятаю гэты бляшаны будынак, такі страшны, такі нецікавы ўвогуле для вока людскога. А мы туды хадзілі, маліліся, прабіралі, там вельмі халодна,
памятаю Божае нараджэнне, імшу вігілійную Божага нараджэння, калі я праслухоўваў да імшы, і вось такі у маёй галаве запомніўся такі выпадак, што замёрзла вада ў ампулках. То можна сабе было ўявіць, як там было зімна, як там было з аднаго боку фізічна неўтульна, але было вельмі ўтульна маральна, бо парафія была вельмі моцная, і на ёсць вельмі моцная, але на той момант яна была вельмі моцная, нягледзячы на тое, што месца свайго такога дакладнага месца, сакральнага месца малітвы не было. Была ўсё ж такі такая вельмі скромная каплічка. І была вялікая група моладзі там, дзякуючы сёстрам Езуса Міласэрна, якія падтрымлівалі, якія збіралі гэтую моладзь нас, як моладзь на той час вакол сябе. Вось мы так развіваліся духоўна, гледзячы на святароў, гледзячы на прыклад сясцёр. І гэтае пакліканне нарадзілася, развівалася больш так. Лічу, што больш дасканала. Кожны сваю нейкую працу, нейкую душпастарскую дзейнасць уносіць у гэтую дыяцэзію, і такім чынам дыяцэзія развіваецца. Самае галоўнае, гэта, вядома, што не затрымлівацца, не стаяць на адным месцы, бо калі вада стаіць у адным месцы, мы ведаем, у лужаце, у балоце, то з гэтага нічого не нараджаецца. А калі вада ў рацэ, калі яна ідзе, то гэта заўсёды чыстая вада. Пасля адстаўкі біскупа Владзіслава Бліна дыяцэзіяй стаў кіраваць біскуп Олег Буткевіч. 29 лістапада 2013 года папа рымскі Францішак прызначыў ксяндза Олега Буткевіча новым біскупам віцебскім. Абрад кансакрацыі 18 студзеня правёў апостальскі нунцый Клаўдыя Гуджэротці. Асістэнтамі выступілі арцыбіскуп Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі Тадзеуш Кандрусевіч і біскуп Гродзенскай дыяцэзіі Аляксандр Кашкевіч. На ўрачыстасці было шмат вернікаў і святароў з іншых дыяцэзій. Прысутнічалі прадстаўнікі свецкіх уладаў, праваслаўнай царквы і журналісты. Номінацыя на біскупа для мяне была вялікай нечаканасцю, з вялікім хваляваннем і дзесьці нават боязю. Я прыняў гэтую прапанову папы Францішка. Аднак вялікім плюсам было тое, што я не прыйшоў на голае месца. 15 год напружанай працы майго папярэдніка ксяндза біскупа Владыслава Бліна прынеслі ўжо на той час вялікія плёны. Асаблівым чынам гэта было бачна на ўсходняй частцы віцебскай дыяцэзіі, якая найбольш пацярпела ад атэістычнай сістэмы. І вось менавіта гэты дабытак, які ўжо быў здзейснены, ён уліваў у мяне такую ўпэўненасць, дадаваў адвагі, каб узяць на сябе вось гэты непросты абавязак. Але з Божай дапамогай вось на працягу гэтых ужо больш чым 5 год удаецца далей тое добрае, што было распачата, нейкім чынам працягваць. І гэтая дзейнасць, вядома, у першую чаргу скіравана на тое, каб дапамагчы чалавеку паглыбіць сваю веру, знайсці шлях да Бога і такім чынам асягнуць у свой час дасягнуць Божага валадарства. Біскуп Олег сам родам з маляўнічай Браслаўшчыны. Адметна, што дзве яго родныя сястры таксама вырашылі прысвяціць сваё жыццё Богу і людзям. Такія хрысціянскія прынцыпы, напэўна, выводзяцца з сямейнага акружэння. Магчыма, таму біскуп Олег шмат увагі прысвячае клопату аб сем'ях і хрысціянскім выхаванні маладога пакалення. Асновай паслугі біскупа з'яўляецца навучанне. Цікава, што віцебскі біскуп з'яўляецца частым госцем на віцебскім тэлебачанні, дзе не саромеецца ўзяць у рукі гітару і падзяліцца сваёй верай з гледачамі. Дзякуючы супрацоўніцтву тэлеканала «Віцебск» і віцебскай дыяцэзіі двойчы ў год адбываюцца жывыя тэлетрансляцыі з касцёлаў Віцебшчыны на Божае нараджэнне і Вялікдзень. Сваім галоўным заданнем бачу стварэнне ўмоваў для добрай душпастарскай працы
для святароў Віцебскай дыяцэзіі. І асноўным заданнем касцёла з'яўляецца, канешне ж, яднанне чалавека з Богам. І таму асноўным прыярытэтам для душпастарскай дзейнасці сваёй асабістай як біскупа Віцебскага бачу стварэнне магчымасці паглыблення веры для кожнага верніка, для кожнага чалавека праз катэхізацыю, праз навучанне веры не толькі пры касцёлах, але таксама і праз сродкі масавай інфармацыі. І на сённяшні дзень Віцебская дыяцэзія мае сваю газету «Каталіцкі веснік», таксама сайт «Католік Ньюс». І тое, што найбольш цікавае адбываецца ў касцеле, тое, што з'яўляецца таксама навучаннем касцёла, мы маем ужо сёння магчымасць гэта перадаць і праз сродкі масавай інфармацыі. Кожны год у Віцебску праводзіцца дыяцэзіяльны конкурс батлеек. Маладыя артысты з розных куткоў Віцебскай дыяцэзіі прадстаўляюць свае таленты на суд прафесійнага журы. Пераможцы ўзнагароджваюцца прызамі і падарункамі. У Мёрах у калядны перыяд праводзіцца яшчэ адзін дыяцэзіяльны конкурс. Ён прысвечаны каляднаму спеву і называецца «Зорка Бэтлеема». Дзеці і моладзь спаборнічаюць у выкананні калядак. Некаторыя выканаўцы на суд журы прадстаўляюць песні ўласнага аўтарства. Каб заахвоціць маладое пакаленне католікаў да больш руплівага чытання Святога Пісання, у 2019 годзе упершыню адбыўся дыяцэзіяльны конкурс на веданне Святога Пісання. У ім прыняло ўдзел 220 дзяцей з 10 дэканатаў. Конкурс праходзіў па зместу кнігі быцця і Евангеля паводле Лукі і фінансава падтрымліваўся дабрачыннай арганізацыяй «Карытас» Віцебскай дыяцэзіі. Навучанне дзяцей і моладзі, бо гэта наша будучыня, але, як кажа папа Францішак, гэта і сённяшні дзень. І таму сёння мы павінны зрабіць максімальна тое, што ад нас залежыць, каб адбудаваныя структуры касцёла, адбудаваную веру, якую захавалі і перадалі нам нашыя продкі, каб яе сёння захаваць і умацоўваць далей. Таму праца з моладдзю, з дзецьмі – гэта асноўны прыярытэт для душпастарства ў Віцебскай дыяцэзіі. Канешне ж, нельга пакідаць без увагі і старэйшае пакаленне. Асаблівай увагі сёння для сябе патрабуе сям'я, хрысціянская сям'я, якая перажывае пэўныя цяжкасці. І таму імкнемся ў нашай дзейнасці звяртаць на гэту увагу, дапамагаць асабліва тым сем'ям, якія знайшліся ў крызісе, у цяжкай сітуацыі, гэтую сітуацыю перажыць. Канешне ж, у нашай дзейнасці не забываемся і пра людзей патрабуючых, пра людзей хворых, самотных, інвалідаў. Карытас, які быў арганізаваны у Віцебскай дыяцэзіі на працягу гэтых 20 год, ён вельмі актыўна уключаецца ў гэтую дзейнасць дапамогі людзям патрабуючым. У 2019 годзе ўжо ў 5-ы раз пройдзе парафіяда дзяцей і моладзі Віцебскай дыяцэзіі. Парафіяда – гэта сучасны выклік маладому пакаленню, каб праз розныя спартыўныя спаборніцтвы, тэатральныя здольнасці, адукаванасць і духоўнае багацце навучыцца разам праслаўляць Бога, быць сапраўдным сведкам Хрыста і перадаваць іншым пасланне хрысціянскай веры. Таму дзеці і моладзь падчас парафіяды праяўляюць свае здольнасці ў намінацыях «Спорт», «Тэатр» і «Святыня». Дзеці і моладзь хочуць паказваць дух адзінства. Для нас найважнейшае, каб яны праяўлялі свае магчымасці, свае таленты у духоўных каштоўнасцях, каб яны маглі іх развіваць, паказваць і з'яўляліся творцамі беларускай культуры, паказваць тое, што яны ўмеюць, тое, што праводзіцца у іх супольнасцях, на іх парафіях. Вельмі важным і істотным з'яўляецца тое, што гэта яскравая падзея, юбілейная парафіяда, дзе збіраюцца розныя парафіі з усіх куточкаў Віцебскай дыяцэзіі. І асноўная мэта – гэта, канешне, дух спаборніцтва разам да святасці, тэма сёлетняй парафіяды.
Згодна з пасланнем папы Францішка, віцебская дыяцэзія звяртае асаблівую ўвагу на працу сярод пакінутых, абяздоленых, тых людзей, каму патрэбная неабходная дапамога. Агромністую працу ў выкананні гэтага задання выконвае дыяцэзіяльны карытас. Сярод прыярытэтаў іх дзейнасці гэта дзіцячыя летнікі, дапамога шпіталям і інвалідам, падтрымка малазабяспечаных сем'яў. Карытас займаецца таксама не толькі такімі, можна сказаць, матэрыяльнымі рэчамі, але стараемся таксама і духова узбагачаць нашых дзяцей, моладзь, розныя выезды, экскурсіі для дзяцей, адпачынак робім, летнія выезды не толькі для дзяцей, але таксама для інвалідаў, для людзей з абмежаванымі магчымасцямі. Вельмі цікавы такі новы праект быў створаны ў Карытас. Гэта клуб танцаў «Імпэт». Вось, клуб танцаў для людзей з абмежаванымі магчымасцямі. Вось, некалькі разоў на тыдні сабіраюцца дзеці не толькі, которые на ножках, але таксама на інвалідных колясках, вось, каб танцаваць, каб паказаць гэтаму свету, што яны не з абмежаванымі магчымасцямі, а наадварот, з неабмежаванымі магчымасцямі, таму што такія людзі таксама, калі яны знайшлі ў сабе сілы быць радаснымі, весяліцца, жыць, штосьці рабіць, змагацца, перамагаць, гэта вельмі важна, даць ім такую таксама магчымасць, каб яны маглі паверыць у сябе. І гэта вельмі важна, што Карытас не толькі займаецца такімі справамі, штосьці дае, ежу дае людзям, дапамагае, але таксама і развівае веды, таксама развівае веды для дзяцей, таксама развівае духовасць і культуру. Вось, гэта таксама вельмі важна, таму што заданне Карытас – гэта заданне того ж самага касцёла, каб адукацыя для людзей, дапамога, падтрымка. Касцёл у сваёй місіі не абмяжоўваецца толькі малітвамі, але спрабуе весці дыялог з сучасным светам. Вельмі часта гэта адбываецца ў навуковай аўдыторыі. Віцебская дыяцэзія і віцебскі аблвыканкам з'яўляюцца арганізатарамі штогадовай навуковай медыцынскай канферэнцыі па праблемах урачэбнай этыкі. У гэтых канферэнцыях часта прымаюць удзел навукоўцы з віцебскіх універсітэтаў, а таксама з замежжа, у тым ліку і з Ватыкану. На сённяшні дзень дыяцэзія налічвае 170 000 вернікаў. У яе склад уваходзіць 95 парафій і працуе 77 святароў і 45 манахінь. Кіруе віцебскай дыяцэзіяй біскуп Олег Буткевіч. Тэрыторыя падзелена на 11 дэканатаў. Прыярытэтамі ў дзейнасці застаюцца прапаведніцка-катэхетычная і душпастарская дзейнасць сярод вернікаў. А таксама там, дзе ёсць патрэба, адбудова і рамонты старажытніх святыняў і будаўніцтва новых. Заданнем касцёла заўсёды застаецца абвяшчэнне Божага слова і дапамога чалавеку адшукаць шлях да Бога. І таму у перспектыве гэта застанецца, канешне ж, і заданнем касцёла на Віцебшчыне. Праз умацаванне дзейнасці, душпастарскай дзейнасці ў парафіях, праз актывізацыю, паглыбленне навучання Божага слова, паглыбленне ведаў сваёй веры. І для гэтага спадзяюся, што мы на сёння ўжо маем тыя неабходныя сродкі, маем усе для таго магчымасці. Канешне ж, не абыходзіцца без складаных сітуацый, без цяжкасцяў, але гэта жыццё і з Божай дапамогай гэтыя цяжкасці, напэўна, зможам пераадолець. Такім прагненнем, канешне ж, маім застаецца яшчэ і вяртанне да жыцця, адбудова касцёла святога Антонія ў Віцебску. Гэта святыня, якая, спадзяюся, стане ў свой час такім знакам вяртання да жыцця канчатковай адбудовы веры касцёла на нашай зямлі. І таксама як знак узнагароды Богу за знявагу касцёлу, якую ён пацярпеў у мінулым стагоддзі. Таму спадзяемся, што з Божай дапамогай і гэтая справа будзе здзейснена. На біскупскім гербе віцебскага ардынарыя напісаны словы «Fiat voluntas tua», што азначае «Будь воля твая».
Няхай споўняцца ўсе мары біскупа Олега і вернікаў віцебскай дыяцэзіі. А Божая воля у гэтым спрыяе.